Добрага ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Вельмі прыемна, што сённяшнюю летнюю раніцу вы, сябры, сустракаеце разам з намі. Дзеля гэтага вам прыйшлося падняцца даволі рана. Абяцаем, вы не пашкадуеце, бо ў нас, як заўсёды, падрыхтаваны цудоўныя мульцікі. Дзіўныя факты і цікавыя знаёмствы. З чаго пачнём? З размінкі для розуму, з загадкі. Любіш ты, Лесік, заданні зранку даваць? Кася, не бурчы. Абяцаю, загадка будзе даволі простая. Слухаем цябе уважліва, Лесік. І адкажаце усе разам. Дамовіліся. Страшнаваты і зубаты нарабіў перапалох. Усе звяркі кудысьці зніклі. Напужаў іх шэры. Воўк, Лесік, усе гледачы адгадалі твою загадку. А ты чаму прамаўчала, Кася? Няўжо не ведала адказ? Да ведала я! Просто ты про такого страшэннага звера з раніцы вырашыў загадкі загадваць, Лесік. Між іншым, ваўкі, калі ты забыўся, палююць у тым ліку і на зайцоў. Кася, я, вядома, не забыўся. Вось толькі не ўсе ваўкі страшэнныя. Хочаш сказаць, яны не абавязкова драпежныя? Менавіта. Не веру. Тады слухай і глядзі уважліва, Кася, і падрыхтуйся здзіўляцца. Ой, гэта дакладна воўк? О, ён нейкі маленькі і выглядае хутчэй няшчасным, чым страшэнным. Сапраўды, яго складана напалохацца. Вось такі ён, земляны воўк. Маленькі, мілы і абсалютна бяскрыўдны для нас. Ну і ну, чаго толькі не бывае ў прыродзе. Добры воўк. Ой, ён дакладна ні на каго не палюе. Куды яму са сваімі памерамі ў паляўнічыя? Дарослыя асобіны важаць усяго 10-15 кілаграмаў і насяляюць земляныя ваўкі хмызняковыя зараснікі ўсходняй і паўднёвай Афрыкі. Ой, у Афрыцы жывуць драпежнікі значна большага памеру. Напрыклад, і львы. Менавіта таму земляныя ваўкі вядуць начны лад жыцця. А днём сядзяць у норах і не высоўваюцца. Ваўкі паводзяць сябе як траваедныя. Дарэчы, а чым яны харчуюцца? Гэта яшчэ адзін дзіўны факт. Земляныя ваўкі ласуюцца насякомымі, тэрмітамі. О, чым далей, тым цікавей. Лесік, а ты дакладна гэтую жывёлу не выдумаў? Кася, Лесік ніколі нічога не выдумляе. Цікава, а земляныя ваўкі жывуць з граямі, як іх суродзічы? І тут міма, Веранічка. Яны наадварот старанна мецяць сваю тэрыторыю, каб паказаць іншым, што месца занятае. Жывуць толькі сем'ямі, а палююць на тэрмітаў і ўвогуле ў адзіноце. Усё гэта так не падобна на нашых ваўку? Замест вялікіх зграй адзіночнае паляванне, замест сілы асцярожнасць, а замест палявання на буйную здабычу харчаванне насякомымі. Што зрэшты і не дзіўна, бо земляны воўк і не воўк зусім. Гэта гіена. Цікава, каму ў галаву прыйшло назваць гіену ваўком? На гэтае пытанне няма адказу, але звяркам не перашкаджае іх назва. Яны мірна злізваюць тэрмітаў і лішні раз не трапляюцца нікому на вочы. Ой, здзівіў ты нас, разумнік, нічога не скажаш. Так што можаш адпачыць. Давай разам мульцік паглядзім. Добра, мультфільм, сябры. Мамачкі, хто гэта? Кася, ты чаго напалохалася? Гэта звычайная мурашка. Яна бяспечная і нават вельмі карысная. Да я не напалохалася, просто ад нечаканасці. А што, мурашка тут рабіла, а? Да мяне прыходзіла ў госці. Гэта, між іншым, мой сябр Ясік. А чаму Ясік не застаўся з намі? Дапамог бы добры ранак весці. У яго ў мурашніку вельмі многа спраў. Але Ясік паспеў мне расказаць шмат цікавага пра іх жыццё. Дык падзяліся з намі. З задавальненнем. Давайце знаёміцца з мурашкамі бліжэй. Уявіце, гэтыя сімпатычныя працаўнікі з'явіліся на зямлі каля 130 мільёнаў гадоў таму. Атрымліваецца, малюткі такія ж старажытныя, як і дыназаўры? Менавіта, Кася.
І увесь довгий час живуть мурашки цікаво і незвичайно. Наприклад, докладно уявляють, що де знаходиться, і видатно орієнтуються у просторі. Ім гэта неабходна, бо для малых звычайна трава сапраўдны густы лес. Вось у гэтым лесе яны з лёгкасцю знаходзяць пачастунак і па найкароткіх шляхах дастаўляюць яго ў мурашнік. А я дакладна ведаю, што ўсе мурашкі сапраўдныя асілкі. Гэта факт. Малыя здольныя пераносіць прадметы, якія ў 50 разоў цяжэй іх уласнай вагі. Вось гэта рэкордсмены. Ніхто з жывых істот на зямлі не здольны на такія подзвігі. А выглядаюць мурашкі вельмі сціпла. Сапраўды, яны насы не задзіраюць, хаця маглі б, бо гэтыя насякомыя, як сапраўдныя рыцары, абараняюць лес. Ад каго абараняюць? І як гэта робяць? Розныя шкодныя насякомыя, пільшчыкі, хваёвы шаўкапрад і іншыя шкодзяць дрэвам, абгрызаюць лістоту і ігліцу. А мурашкі знішчаюць гэтых шкоднікаў? Менавіта. Вось таму і нельга разбураць мурашнікі. Але не толькі гэтым малыя дапамагаюць навакольнаму асяроддзю. Яны распаўсюджваюць насенне, апыляюць расліны. Ну трэба ж, усё паспяваюць. Напэўна, яны ніколі не спяць. Раней менавіта так і лічылася. Аднак нядаўнія даследаванні вучоных даказалі, што мурашкі спяць перарывіста па некалькі хвілін. Фух, а то і мне стала іх так шкада. Знешне сон малых выглядае як завісанне, і засынаюць яны прыкладна 100 разоў за суткі. Правільна робяць. Хто цяжка працуе, таму і адпачываць неабходна многа. А паглядзіце, якія мурашкі выдатныя будаўнікі. Так, дамы ў іх шматпавярховыя, сапраўдныя небаскробы. Прычым будуюць яны мурашнікі са сцяблінак травы, трэсак, ігліцы, пяску. Такім чынам чысцяць лес. Як здорава, што мы можам пайсці ў лес і паназіраць за мурашкамі. Аказваецца, гэта так цікава. Так пашанцавала не толькі нам, Кася. Мурашкі засяляюць усе куткі планеты, акрамя Арктыкі і Антарктыды. Дзякуй, Лесік, за вельмі цікавы і пазнавальны расказ пра мурашак. Гэта не мне дзякуй, а майму сябру, Ясіку. А давай запросім Ясіка да нас у госці яшчэ раз, Лесік. Абяцаю, я больш не напалохаюся. Можам і запрасіць. Тады я падрыхтую пачастункі, і мы абавязкова пакажам Ясіку самы цікавы мультфільм. Давайте зараз і пачнем яго выбіраць. Дамовіліся. Глядзі мульцік уважліва, Кася, і вырашай, дастаткова цікавы ён для Ясіка ці не. А зараз, сябры, прапаную павіншаваць адну вельмі важную асобу з днём нараджэння. Лесік, нас запросили на свято? Чому ти раней не папярэдзіў? Я не падрыхтавалася да паходу у госці. І не трэба, бо гэтыя працавітыя асобы жывуць у кожным доме. Імянінніц сёння многа, і хто ж яны такія? Тыя, з кім мы ўжо паспелі сустрэцца з самай раніцы, калі чысцілі зубы. Сябры, менавіта сёння адзначаецца дзень нараджэння зубной шчоткі. Ой, гэта важнае свята. Зубныя шчоткі! Віншуем! Зубныя шчоткі сталі для нас неабходнымі. Не паспрачайся, яны дапамагаюць нам захоўваць зубы здаровымі і прыгожымі. І менш звяртацца да стаматолагаў. Упэўнена, нашы гледачы ведаюць, што зубы трэба чысціць 2 разы на дзень, па 2 хвіліны. Зараз у нас і шчоткі прыгожыя, і паста з самымі рознымі смакамі. А як складана раней было клапаціцца пра здароўе зубоў. Сапраўды, а я ніколі пра гэта не думала. Уяві, Кася, цёртыя ракавінкі, здробненае шкло, вугаль, какава, соль. Вось чым спрабавалі людзі чысціць зубы. У розныя часы выкарыстоўвалі яшчэ цагляны пыл, колаты фарфор і нават порах. Ого, сярод гэтых сродкаў ёсць і небяспечныя. А замест шчотак былі палачкі, гусіныя пёры, лісці і анучкі. Ой, не.
Мне не падабаюцца такія варыянты. Я лепш буду з задавальненнем карыстацца сваёй любімай ружовай шчоткай і зубной пастай. И вы, сябры, не забывайтесь очистить зубы. Каб ваши усмешки заставаліся здаровымі і прыгожымі. Зараз вы якраз зможаце свае усмешкі нам паказаць, бо ў нас па плане вясёлы мультфільм. Сябры, надышоў час развітвацца. Жадаем усім цікавага дня. Карыснага, паспяховага. І абавязкова вясёлага. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку. Не проспіце!